Я так і не даведаўся, калі абраз быў напісаны. Дзякуй Богу, што была судовая справа. Самая таямнейшая такая арганізацыя, пра якую ўсе ўсё ведаюць. Добры дзень, шаноўнае гаспадарства, з вами зноў падкаст «Так склалася гістарычна» і я, яго ведучая, аўтарка, ці як мне можна яшчэ назваць, Надзя Гільганна. Сёння ў нас ужо вядомы вам госць, на хвіліначку, вядучы навуковы супрацоўнік Нацыянальнага мастацкага музея Дзмітрый Моніч. Вітаю. І сёння мы вырашылі з Дзмітрыем пагаварыць пра мастацтва. Пра што яшчэ можна гаварыць супрацоўнік мастацкага музея? Натуральна, пра мастацтва. І сёння ў нас такая тэма, таксама даволі цікавая. Мы пагаворым пра адну асобу 19 стагоддзя, мастака 19 стагоддзя, які, напэўна, не вельмі шырока вядомы шырокай публіцы. Што гэта за мастак? Такі ўстойлівы выраз, шырока вядомы ў вузкіх колах мастацтвазнаўцаў, гісторыкаў мастацтва. Гэта асоба Яна Дамеля. Хаця, як я яго прэзентую і падаю, што гэта самы вядомы мастак Мінска, будзем нават казаць, самы вядомы мастак Беларусі, першай паловы 19 годдзя. Але асоба яго не так шырока вядома. Ды ўвогуле, па сутнасці, я думаю, што будзем шчырымі, калі сёння мы на вуліцы пачнем пытаць у людзей, якіх беларускіх мастакоў вы нам можаце пералічыць, я не ведаю, хто там будзе. Шагал Малевіч? Гэта ўжо добра, калі будзе такі адказ. 19 стагоддзя не ведаюць, самае, канешне, вядомае імя это будзе Іван Хруцкі, але гэта ўжо другая палова 19 стагоддзя. З першай паловы 19 стагоддзя будзе складана, калі запытацца, каго ведаеце. І для мяне яшчэ важна, як для мінчука, так, і хто нарадзіўся, жыве ў Мінску, што гэта мастак, які непасрэдна звязаны з горадам, таму што тут пражыў значную частку свайго жыцця, это фактычна тут ён пражывае амаль 20 год, і ў Мінску ён памірае і пахаваны ў Мінску. А вось чым ён такі адметны для цябе асабіста? Чаму ты вырашыў нейкім чынам вывучаць яго творчасць? Я бы падзяляў, чым ён адметны і чаму я вырашыў яго вывучаць, таму што да яго адметнасці я прыйшоў пасля таго, як яго пачаў вывучаць. Гэта проста банальна, так склалася гістарычна, што трэба было выбраць мне накірунак, з якім ісці у сваіх даследаваннях навуковых ужо ў музеі. Калі это быў нейкі юбілей Мінска, не памятаю, то у нас адбылася прэзентацыя палатна Яна Дамеля «Хрыстос у аліўным садзе». Это абраз, які знаходзіўся ў кальварыйскім касцёле, складаная доўга ў яго гісторыя, але потым апынуўся ўжо ў зборах мастацкага музея у катастрафічным стане захаванасці. Пазнаць у ім першапачатковы абраз было вельмі складана. Некалькі год адбывалася складаная рэстаўрацыя, якую рабілі рэстаўратары нашага музея, ім падзяка за гэта. І па сутнасці проста ўзнікалі пытанні адносна датыроўкі абраза. І я падумаў, цікава будзе высветліць, калі абраз быў напісаны, і на гэтым тэма вся і закрыецца, і думаю, што пасіжу ў архіве ў нашай нацыянальным гістарычным, там пагляджу інвентары кальварыйскага касцёла. Я думаю, што ўсё будзе вельмі лёгка. Простая маленькая задачка, да? Проста пасядзець в архіве. І калі я пайшоў в архіў шукаць інвентары, калі акунаешся ва ўсё гэта, то пачынаецца, чапляецца адно за другое, за трэцяе, узнікла пытанне, а як яго насамрэч звалі? І мяне гэта так зацягнула, што я так і не даведаўся, калі абраз быў напісаны, але заняўся ўжо самой асобай Яна Дамеля, таму што насамрэч гэта выбітная асоба ў нашай гісторыі, у гісторыі нашага мастацтва, нашай культуры, таму што ён ствараў вельмі шмат партрэтаў. Яго так, калі пераважна глядзець у нейкіх даведніках, называць іх такі партрэтыст, але і шмат гістарычных палотнаў на такую злабадзённую тэму. Таму адно з яго палотнаў, я думаю, што ведаюць вельмі шмат людзей, гэта адступленне войскаў Напалеона праз Вільню ў 1812 годзе. Сюжэт адступлення, калі паўгалодныя, халодныя французы з тым, што знаходзяць на вуліцах, на сябе нацягваюць, так от яны адступаюць праз Вільню. Вось гэты сюжэт шмат хто ведае, нават, можа, скажам, не ведаючы, што гэта сам Ян Дамель. І вось я так, пачынаючы з таго, што між іншым займуся, перайшоў тое, што акунуўся з галавой і зараз ўжо актыўна займаюся з самой асобай Яна Дамеля. Так, давайце тады паговорым пра асобу. Так як яго звалі? Тут пытанне з імем. Чаму? Тому што Ян Дамель, якое можа быць пытанне? А насамрэч у тых самых нейкіх энцыклапедычных выданнях, у нейкіх даведніках можна сустрэць, што пішуць Ян Крыштаф Дамель. Хаця ў польскіх выданнях яшчэ нават там 80-х, 90-х гадоў раней сказалі, што
Ян Крыштаф Дамель гэта два чалавека злучаныя ў адно. Это Ян Дамель і Крыштаф Дамель. У нас і па сённяшні дзень яшчэ шмат хто проста перадрукоўвае старыя выданні, калі такую нейкую інфармацыю бярэ, так і пішуць Ян Крыштаф Дамель. Я насамрэч працуючы прыйшоў да таго таксама, што Ян Дамель гэта Ян Дамель мастак, а Крыштаф Дамель магчыма сваяк яго. Цікава, што это дзве асобы ў адзін час навучаліся ў Вільнюсскім універсітэце. І Ян Дамель навучаўся і Крыштаф Дамель. Просто з цягам часу, пэўна, так склалася гістарычна, што яны зрасліся ў адну асобу, таму што навучаліся ў адзін час у адным факультэце, в адным універсітэце на адным факультэце літаратуры і вольных мастацтваў, аддзялення жывапіс. Таму яны аб'ядналіся ў одну асобу. Ну і ў Крыштафа Дамеля не атрымалася, пэўна, нейкую кар'еру зрабіць, а ў Яна Дамеля атрымалася, напэўна. А тут зноў-такі я не ведаю фактычна нічога пра Крыштафа Дамеля. Можа, ён кар'еру і зрабіў неблагую. Таму што па-чалавечы Ян Дамель, канешне, кар'еру так сабе зрабіў, толькі што ён, як шмат іншых мастакоў, пасля сябе пакінуў вялікую спадчыну, за якую мы зараз яго цэнім, вывучаем, скажам, яго творчасць даследуем. Можа, Крыштаф Дамель жыў куды лепш, з лепшай кар'ерай, а Ян Дамель пра яго з успамінаў вядома, што, канешне, чалавек адкрытага сэрца вялікага быў, на сваім таленце не заўсёды зарабляў, а мог і бясплатна тварыць, і шмат грошаў аддаваў, каб падтрымаць іншых. Таму кар'ера так у яго, скажам, я раблю зараз кар'еру на яго імені, я больш так гэта скажу, а не ён сам сабе зрабіў кар'еру. Чалавек вялікага сэрца, маладзец. Так. Чым займаўся мастак вось першая палова 19 стагоддзя, якім было яго жыццё? Жыццё было нелёгкае, таму што ўсё ж такі мастак на той момант гэта ў пэўным сэнсе яшчэ ўспрыняцце асобы як такога рамесніка, так, хто працуе на замовы. Якія гэта могуць быць замовы, гэта альбо прыватныя замовы, большасць это партрэты, альбо для інтэр'еру нешта стварыць, але гэта пачатак 19 годдзя, это яшчэ ўсё ж такі не, гэта партрэты. Для інтэр'еру больш на той момант выходзіць это ўжо гістарычныя сцэны. Альбо другі накірунак, гэта ты працуеш для царквы, для касцёла, калі ствараеш алтарныя палотны. Па сутнасці, Ян Дамель сябе рэалізоўваў і як той, хто працаваў на прыватныя замовы шляхты, партрэтаў шмат, і той, хто ствараў для касцёла, таксама для цэркваў і для пратэстанцкіх цэркваў, ён ствараў палотны. Але ён быў каталіком. Так, ён быў каталіком, у мяне, дарэчы, узнікала пытанне, таму што метрыка аб яго хросце, на жаль, так і не знойдзена, як і невядома дакладная дата нараджэння і месца нараджэння дакладнае невядома. Але ў спісах студэнтаў Віленскага універсітэта каля яго імя стаіць пазнака канфесійны як каталік. Таму, зыходзячы з этого, ён каталік быў. Ты сказаў, што ён 20 год пражыў у Мінску, але, напэўна, ён жыў больш, чым 20 год у цэлым. Ён нарадзіўся ў Мінску альбо некуды з'ехаў потым, які яго лёс? Яго лёс вельмі таямнічы, на это можна нават такую цэлую там, не ведаю, серыю легендаў ствараць, таму што па сутнасці это пачатак першай паловы 19 годдзя, это эпоха рамантызму таксама. А яго асоба ахутана всім гэтым таямнічасцю рамантызмам. Мы не ведаем, дзе ён дакладна нарадзіўся. Найверагодней, што гэта тэрыторыя сучаснай Латвіі, таму што вядома, што ён вучыўся ў Мітаве. Это сучасная Елгава, Латвія. То бок нарадзіўся найверагодней недзе непадалёк ад Мітавы. І калі ён быў каталіком, значыць, трэба шукаць недзе там каталіцкі рэгіён. Усё ж такі Латвія это больш такі пратэстанцкі рэгіён. Потым мы не ведаем дакладны нават год нараджэння, хаця зараз прынята 1780. Я, працуючы з рознымі крыніцамі, магу сказаць, што гэты калідор можна пашырыць ад 1777 да 1700 нават 90-га. Тут трэба хочется адразу падкрэсліць, 1790 год ёсць артыкул Яну Дамелю прысвечаны ў такой універсальнай французскай энцыклапедыі, дзе там, напэўна, памылкова пазначаны 1790 год. Я думаю, что это памылка. Не ведаем месца нараджэння, даты нараджэння, не ведаем дакладна і увогуле, як прайшло яго дзяцінства і юнацтва па сутнасці да таго, як ён не пераязджае ў Вільню і не паступае ў Віленскі універсітэт. А потым вельмі шмат ужо новых таямніцаў з тым, што ён быў членам масонскіх ложаў, з тым, што ён быў звязаны з, я думаю, што, напэўна, не перабольшу, самай скандальнай судовай справай на тэрыторыях Беларусі ў пачатку 19 годдзя. Высылка, як, дзе што ён быў у самой высылцы, это таксама шмат пытанняў. І чаму ён апошні перыяд свайго жыцця жыве ў Мінску, это таксама пытанне. Калі ён памёр прыкладна? Тут, што самае цікавае, прыкладна, зноў-такі тае пытанне, калі ён памёр. Паўсюль пішуць, што памёр
30 жніўня 1840 году, але ў метрычнай кнізе кальварыйскага касцёла мінскага напісана 1 верасня адбылося пахаванне. То бок на верагодні, што памёр 30 жніўня, а 1 верасня, пэўна, само пахаванне адбылося. Ну вось 30 жніўня, будзем казаць такі ўстойлівыя даты, 30 жніўня 1840 году. Ну, ў прынцыпе, калі браць нават 1790 год, як самую познюю дату яго нараджэння, ну, каля 40 год яму было, як мінімум. 50, як мінімум. 50. Ну, такое дастаткова доўгае жыццё і сапраўды таямнічае. Ад яго не засталося ніякіх успамінаў, ніякіх расказаў пра сваё жыццё, нічога такога. Засталося. Тут гэта, канешне, такі скарб, сенсацыйны, так і выключны. Я думаю, што ўсё ж такі для першай паловы 20 годдзя, калі захавалася вельмі шмат дакументаў, прысвечаных Дамелю, але толькі такую кароткую перыяду яго жыцця, гэта 1815-1820 гады. Вот эти 5 год яны дакументальна апісаныя уласна яго рукою і рукой яго сябра, таму што гэта захавалася перепіска Яна Дамеля і яго прыяцеля сябра Ігната Цэзіка. Захавалася яна толькі дзякуючы таму, што з'яўлялася улікай у гэтай такой сенсацыйнай судовай справе і была падшыта да судовых дакументаў. Сёння яна захоўваецца ў нашым нацыянальным гістарычным архіве менавіта ў судовых дакументах. Хацелася б сказаць дзякуй Богу, што была судовая справа, да, такі нам скарб. А што гэта за судовая справа? Што там адбылося такое? Судовая справа над Ігнатам Цэзікам, якога абвінавачвалі ў падробцы дзяржаўных асігнацый. Тут трэба адразу сказаць, што гэта была судовая справа не столькі эканамічнага характару, калі так правільна сказаць, не столькі справа, калі судзілі таго, хто падробліваў асігнацыі, колькі яна мела такое адценне палітычнае. Таму што перыяд, калі пачалася эта судовая справа, 1815 год. Гэта час пасля вайны з Напалеонам. І гэта той перыяд, калі, назовем так, перманентная такая партызанская вайна, ну не ведаю, сучаснай мовы кажучы, шляхты былой Рэчы Паспалітай ўсё ж такі адбывалася, калі яны, ну не толькі, можа, шляхты, можа, іншыя саслові, таксама, калі яны ўсё ж такі працавалі на падрыў расійскай імперіі. Ігнат Цэзік, па сутнасці, той, што ён падробліваў асігнацыі, не толькі для таго, каб на гэтым зарабіць, колькі яшчэ нанесці нейкую шкоду, скажам, імперіі, да, будзем выражацца так. Таму гэта вот судовы працэс, таму ён быў такі гучны, што ён меў ўсё ж такі больш такой палітычнае адценне, чым эканамічнае. То бок імперыя нанесла удар у адказ. Так. І вінавачвалі гэтага сябра яго, а прычым тут Дамель. Прычым тут Дамель. І так, Ігната Цэзіка абвінавачвалі ў тым, што ён рабіў падробкі асігнацый. Асігнацыі тут, калі я правільна выкарыстаю, што гэта такое? Гэта не грошы, гэта фактычна як такі банкаўскі білет, які ты можаш абмяняць ужо на грошы. Папяровы білет, які ты можаш абмяняць на грошы ўжо на манеты. Срэбраныя, па сутнасці, срэбраныя манеты – гэта праблема чаканку падрабіць, да, ўсё адно срэбра. А от грашовы білет, банкноту – гэта ўжо іншая справа. І вось Ігнат Цэзік рабіў падробкі. Падробкі пачаў рабіць яшчэ ўрад Напалеона. Таму што перад тым, як пачаць вайну палітычную, перад тым, як пачаць вайсковыя дзеянні, саму аперацыю вайсковую, то трэба падрываць эканамічны стан расійскай імперіі. Таму на тэрыторыю Расіі расійскай імперіі проста закідвалася вялікая колькасць гэтых падробных асігнацый, якія потым працягваў рабіць Ігнат Цэзік. А для того, каб іх рабіць, трэба рабіць добра. А тут трэба сказаць, што нават эксперты, якія прысутнічалі на судовым працэсе, яны прызнавалі, што вельмі складана адрозніць арыгінал ад той падробкі, які рабіў Ігнат Цэзік, а ён сам гэта пахваляўся, што толькі я сам магу паказаць, дзе падробка, а дзе арыгінал. І для того, каб рабіць гэта якасна, патрэбны якасны матэрыял, гэта вяленневая папера. А Ігнат Цэзік жыў у маёнтку старынны, слуцкі павет, дзе ні ў маёнтку, ні ў Слуцку на кірмашы такую якасную паперу не знойдзеш, трэба, каб яе дасылалі з сталічнага горада з Вільні. І вось ён пісаў лісты свайму сябру з просьбай, каб той дасылаў яму гэтую паперу і перыядычна дасылаў яму гэтыя асігнацыі, пра якія Ян Дамель не ведаў, што гэта падробкі, каб ён іх абменьваў на грошы ўжо. І вось праз гэта все гэта прысутнічае ў самой перепіскі. Цэзік піша Дамелю: я табе дасылаю, ты мне, калі ласка, набудзь вяленевую паперу, ты, калі ласка, абмяняй асігнацыі. Дамель піша яму: набыў табе паперу, высылаю, асігнацыі не змог абмяняць, высылаю табе назад. Па сутнасці Дамель выступае як пасобнік, той, хто спрыяў, саўдзельнік, то непасрэбна матэрыял для падробкі гэтых асігнацый, паперу дасылаў яму. Але ён ведаў, што падробка гэта, што гэта асігнацыя падробка?
Я думаю, што не да канца. Захоўваецца ў судовай справе цэлыя пратаколы допытаў Дамеля, хоць ён кажа, што нейкая такая размова дзіўная была, што нешта такое падобнае сказаў Цэйзік, і ён сказаў: ты што, цябе ж могуць арыштаваць за гэта і ўвогуле адправіць на высылку ў Сібір. На што той засмяяўся, і можа Дамель не да канца ўспрымаў, што гэта сур'ёзная справа, што не да канца разумеў, што ўсё гэта можа служыць менавіта, скажем, для падробцы асігнацыі. А тым, што калі даслаў паперу, явно не для таго, каб з яе рабілі падробкі асігнацыйныя, а ён разумеў, што папера такая патрэбна, каб пісаць лісты іншым сябрам, знаёмым і так далей. Папера і папера, здавалася, так? І калі чытаць нават увогуле судовы вырак для Дамеля, то там так і напісана, што перепіска велась в весьма цёмных тонах. Тут таксама так прагучала, што па сутнасці як судовая справа над Дамелем, гэта была справа, якая паказаць на будучыню іншым, каб нікому не павадна было. Так у выраке ў самім судовым прыгаворы так было агучана: і к будущему времени, чтобы другим не павадна было, Дамеля трэба асудзіць. Публічны працэс спецыяльны. Так. Ну і што адбылося з Дамелем у выніку? У выніку, нягледзячы на тое, што віна дакладна не была даказана, яго адпраўляецца на пасяленне ў Сібір. У 1822 годзе з Мінску ён выязджае ў Сібір. Чаму з Мінску? Таму што Слуцкі павет, гэта ўсё Мінская губерня, таму суд быў у Мінскай губерні, Мінскі губернскі суд. Яго адпраўляюць на ссылку ў Сібір, дзе ён правёў фактычна крыху больш, чым за 2 гады. Ой, тут я памыліўся, я сказаў, у 22 годзе, у 20 годзе. Ён выязджае з Мінску, ён уже напрыканцы 22-го, 23-м вяртаецца ўжо ў Мінск. Тут трэба разумець, што ён адпраўляецца на пасяленне ў Сібір. То бок яго адправілі там не на працы нейкі, не на руднікі ў Сібір, а на пасяленне. Ён меў магчымасць пераязджаць з горада ў горад. Калі ты едзеш на пасяленне, то трэба самого сябе забяспечваць. І тут дапамагаюць яго сябры-масоны, якія з усіх ложаў пачынаюць збіраць грошы на яго падтрымку. Дапамагае сувязь зноў-такі з масонамі, таму што генерал-губернатар Сібірі Міхаіл Спіранскі, таксама вядомы масон, які паспрыяў таксама таму, каб Дамеля як мага хутчэй амністіравалі, і ён вярнуўся ўжо назад на радзіму. Так, таямніча, асабліва з масонамі, цікавая гісторыя. Масоны, хто гэта такія? В 2 словах, я калі паспрабаваў нешта чытаць, каб увогуле зразумець это ў кантэксце Яна Дамеля, то гэта, канешне, як зараз самая таямнейшая такая арганізацыя, пра якую все ведаюць. Это я так, канешне, жартам кажу. З пункту гледжання 19 стагоддзя я зараз скажу, можа так непрафесійна, я скажу, што гэта таварыства, якое ратавала людзей адукаваных. Зараз такое маё суб'ектыўнае меркаванне, то што па сутнасці, калі ты жыў у пачатку 19 стагоддзя і ты быў чалавекам думаючым, ты чалавекам быў шукаючым, то у цябе не было ніякага іншага выйсця, як не стаць адным з масонаў, таму што вся беларуская інтэлігенцыя пачатку 19 стагоддзя яны все былі ў масонскіх ложах. Таму што чым займаліся масонамі, калі глядзець там маленькую частку дакументаў, які я глядзеў, гэта і справы дабрачыннасці, нейкія падтрымкі сіротаў, нейкіх прытулкаў, гэта дапамога адзін аднаму. Калі ты чалавек высокага духу, цябе адразу будзе прыцягваць. А калі ты яшчэ чалавек такі шукаючы, нейкі містыцызм для цябе таксама рамантычны, то тым больш ты ўсім гэтым пранікнешся. Таму я думаю, што і Дамель ён стаў членам масона толькі таму, што навокал все сябры яго, настаўнікі, все навокал все былі масонскіх ложах. Такім чынам, вось да гэтага судовага працэсу ён жыў у Вільні, так? Потым судовы працэс, высылка ў Сібір, і потым ён звяртаецца ў Мінск, і ўжо пасля 22-го году ён жыве ў Мінску, так? Так. Ага. Тут ён займаецца працамі на замову, алтарнымі карцінамі. А былі ў яго такія працы, ну, проста па веленню душы. То бок ён так нешта напісаў ад сябе. Ну, у першую чаргу аўтапартрэты, якія рабіў. Зараз у Варшаве ў музеі нацыянальным захоўваецца 2 аўтапартрэты. Это яўна рабіў не на замову, яўна рабіў ён сам сабе замовіў. Так, для сябе. І для яго такая тэма была вельмі важная, гэта вайна 1812 года. Таму ён стварае некалькі палотнаў, звязаных з гэтай тэмай. На сённяшні дзень, на жаль, мала захавалася. Это самае вядомае, это менавіта адступленне французаў. Захавалася як варыянт жывапісны, так і графічны. Але, як, скажем, яго сябры і гісторыкі мастацтва 19 года таго перыяду лічылі, што самым знакам для яго палатном, які ён хацеў стварыць і самае маштабнае, гэта пераход французскага войска праз Беразіну. Ён толькі пачаў нейкія малюнкі ствараць, і ён сам памірае. І, скажем, не падышоў да гэта, а все разлічваюць, што гэта будзе самае такое маштабнае па памерах яго палатно.
Але для душы я думаю, што гэта палотны на гістарычныя тэмы. Вось калі ён пра 812 год маляваў, як ён адносіўся да паразы Напалеона, да яго, в прынцыпе, наступлення? Нейкім чынам можна сказаць яго адносіны? Вось тут я нічого не магу сказаць. Справа ў тым, што ён 12 год перажыў на ўласныя вочы, ён сам быў у Вільні, ён усё гэта бачыў. Это перыяд голаду і холаду. Для яго ўласна всю гэту трагедыю, калі людзі паміралі проста на вуліцах, ён бачыў вакол сябе. І я думаю, што гэта тэма для яго была не тэма, што ён выступаў за адзін ці той бок, ці за Напалеона, ці на баку Александра. Не. Я думаю, што гэта была проста тэма вайны, якую ён бачыў, якая яго ў пэўным сэнсе шакавала, і ад якой, скажем, пэўны такі ён перажыў стрэс. Можа, потым напісанне гэтых палотнаў гэта было проста як чарговае пераасэнсаванне той сітуацыі. Рэфлексія такая. Рэфлексія, да, дзякуй за слово, да, рэфлексіі, зноў перажыванне, каб адпускаць гэтую тэму, магчыма. Ну так, напэўна, таму што калі так успомніць, то да гэтага паўстанне Касцюшкі, але яно было даўно, і такая ў гэты перыяд адзіная ваенная кампанія буйная. Ну і Касцюшку ён таксама не абмінуў, таму што напрыканцы, самым прыканцы 19 стагоддзя, это хіба ж 1797 год, там калі ўжо ідзе амністыя Касцюшкі, і пачынаюць адразу, тэма была такая запатрабаваная ў грамадстве, пачынаецца адразу стварэнне вот гэтых вобразаў Касцюшкі і вобраза вызвалення Касцюшкі з Петрапаўлаўскай крэпасці. Дамель не застаецца ў баку, ён таксама стварае палатно, якое сёння вядомае, так Павел I наведвае Касцюшку ў вязніцы. На шчасце захавалася яго палатно, якое раней было тут уже маёнтак не ўзгадаю, дзе недалёка ад Мінска, найверагодней падчас савецка-польскай вайны вывезена на тэрыторыю Польшы, пасля Другой сусветнай вайны вывезена на тэрыторыю ўжо Злучаных Штатаў, зараз знаходіцца ў фондзе Касцюшкі. То бок яго палатно, но нават і ў Злучаных Штатах ёсць. Дзякуй вялікі за такі цікавы расповед, і напрыканцы раскажы, калі ласка, нашым слухачам, куды ісці глядзець Дамеля і што трэба абавязкова паглядзець, якія творы яго. Трэба ехаць у Варшаву, каб там паглядзець Дамеля. У нас толькі адно палатно знаходіцца ў пастаяннай экспазіцыі, гэта Нацыянальны мастацкі музей. Некаторыя крытыкі, які жылі ў час Дамеля, называлі яго самым выбітным палатном Дамеля. Гэта маленне Хрыста ў аліўным садзе, ў Гефсіманскім садзе. Вось яго можна ўбачыць у пастаяннай экспазіцыі Нацыянальнага мастацкага музея. Палатно, якое стваралася для кальварыйскага касцёла. А чым яно такое выбітнае? Чаму яго так высока ацэньвалі? Яно цікава і памеры, канешне, вышыню па 3 метры, шырыня каля 2 метраў. Сюжэт не новы быў, гэта Христос з малітваў у садзе, але вось менавіта само перадача Хрыста ў гэты ўжо момант, калі ён вырашае да канца ісці, даць сваё жыццё за людзей, за ўвесь свет. І я думаю, што для Дамеля гэта тэма была блізкая, таму што Христос у той момант ён быў як бы пакінуты самімі вучнямі. А думаю, што Дамель для яго это было зноў-такі вот перажыванне рэфлексіі, калі в пэўным сэнсе была такая здрада, то, што пра свайго прыяцеля і сябра ён пацярпеў і вымушаны быў адпраўляцца ў высылку ў Сібір. Таму я думаю, такая тэма адзіноты і пакінутасці, яна для яго ўласціва. Пакінутасці, здрады. Ён з гэтым сваім сябрам, ён, напэўна, больш не сябраваў. Невядома. Ігнат Цэдзік – гэта асобная проста тэма для размовы, таму што ён нават больш вядомы, чым Дамель, таму што Ігнат Цэдзік некалькі разоў уцякаў з высылкі ў Сібіры, ён і памірае, таму Дамель проста ўжо не меў магчымасці з ім перасекацца. Ну, можа, і да лепшага. Добра, дзякуй вялікі за размову, спадзяемся, яшчэ будзе нагода яшчэ нам сустрэцца, запісаць нейкі цікавы выпуск пра Дамеля альбо пра нейкія іншыя адкрыцці. Дзякуй вялікі нашым слухачам, што вы былі з намі на працягу гэтых колькі хвілінаў. Буду я вельмі рада, калі вы будзеце слухаць наш падкаст на ўсіх платформах, якія вам зручныя, на Apple падкастах, на Яндекс, на ВКонтакте, на Ютубе. Подписывайтеся, калі ласка, на наши соцсеткі. Калі вам спадабалася, ставьте плюсики, сардэчкі, лайки, оставляйте каментары. Калі у вас ёсць нейкія пытанні па тым, што мы сёння абмяркоўвалі, пішыце. Я альбо Дмітрый пастараемся вам адказаць на гэтыя пытанні. І да новых сустрэчаў. Дзякуй за увагу. Да пабачэння.